такое гучнае маўчанне з Валдаю. Вось Кацярына Шульман мяркуе, што нешта там такое незвычайнае адбывалася падчас гэтай двухдзённай сустрэчы паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Можа быць, абмяркоўвалі нейкія будучыя планы па ўцёкам на выпадак, калі Расія будзе сапраўды прайграваць Украіне. Як вы лічыце? Ну, думаю, все ж таки про ўцёкі яны там асабліва не разважалі. Хутчэй за ўсё гаворка ішла пра то, як Беларусь будзе выкарыстоўвацца ў далейшай вайне Расіі супраць Украіны. Якія там ёсць варыянты, якія магчымасці. Я думаю, што Лукашенко на гэтых перамовах настойваў на тым, каб удзел быў мінімальны, паколькі ён разумее, чаго чакаць у гэтым выпадку, чым можа скончыцца такая эскалацыя. Ну а што тычыцца Пуціна, я думаю, што ён для сябе вырашыў, калі яшчэ даўно вырашыў, калі такая неабходнасць будзе з расійскага пункта гледжання, я думаю, што яны паспрабуюць Беларусю зноў скарыстацца, тым больш вопыт адпаведны ў іх ёсць, гэта вопыт 2022 году. Я б не выключаў, што там яшчэ ішло абмеркаванне тых прапановаў, якія выказвае Зеленскі. Ён жа нават сам пацвердзіў, што да Расіі будуць данесены новыя украінскія прапановы пра перамовы. Ну і калі Лукашенко сапраўды мае рацыю, і ў яго была сустрэча з украінскімі прадстаўнікамі, ён жа пра гэта казаў, дык не трэба выключаць, што і падчас гэтай сустрэчы ён атрымаў нейкія украінскія прапановы і проста павёз іх на Валдай у якасці свайго кшталту паштальёна. Гэтую версію, напрыклад, выказвае нямецкі канал НТВ. Ну я б яе не выключаў, і сам характар сустрэчы, вось гэтай таямніцы вакол гэтай сустрэчы, тое, што не было ніякай інфармацыі і не было ніякіх фотаздымкаў, не было ніякіх выказванняў, і потом Лукашенко адразу распачаў гэтыя перамовы, потым з'ехаў, і нават не кажуць, куды ён дакладна накіраваўся. Увесь гэты таямнічы характар, ён можа сведчыць пра тое, што абмеркаванне было вось такім сур'ёзным і, напэўна, няпростым. Прадстаўнікі Владзіміра Зеленскага на сустрэчы з Аляксандрам Лукашэнкам у Менску маглі намякнуць кіраўніку Беларусі пра нейкі новы ультыматум, пра нейкія новыя свае ўмовы, якія можа Кіеў паставіць перад Менскам? Я думаю, што тое, што мы назіраем апошнім часам, і тыя выказванні, які рабіў Зеленскі зараз, яшчэ і ультыматум, гэта з аднаго боку і псіхалагічная вайна, якую Украіна вядзе супраць рэжыму Лукашэнкі, і досыць паспяхова, трэба сказаць, вядзе. А з іншага боку ім было патрэбна зразумець, у якім стане знаходзіцца Лукашенка, што ён гатовы рабіць, як ён будзе сябе паводзіць. І адпаведную інфармацыю яны атрымалі. Напэўна, у іх ёсць куды больш інфармацыі, чым тая інфармацыя, якой мы валодаем. Па-першае, Украіна ёсць адказы на 3 галоўных пытання. Першае пытанне, што з гэтымі рэтрансляторамі насамрэч было? Які былі гэтыя рэтрансляторы, у якім стане яны зараз знаходзяцца? Гэта першы момант. Другі момант, калі адключыў, дык адключыў Лукашенко сам, альбо ўсё ж такі, трэцяе пытанне, адключыў яшчэ і з дазволу Расіі. Калі адключыў сам насуперак волі Расійскай Федэрацыі, то сапраўды становіцца цікава. Калі ўсё ж такі выканаў гэта пасля перамоваў з Расіяй, са згоды Расіі, гэта трошкі іншая гісторыя. Я думаю, што з адказаў на гэтыя пытанні будзе выбудоўвацца далейшая стратэгія паводзінаў Украіны ў адносінах да Лукашэнкі. Тое, што там хапае рашучасці, гэта відавочна, трэба толькі паглядзець на тыя ўдары, якія яны наносяць па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Яны бачаць, што Лукашенко да эскалацыі не гатовы, што тыя заявы, якія ён робіць, і тыя пагрозы, яны ў прынцыпе пустыя. Іншая справа, калі ты можаш пагражаць, калі сапраўды ты можаш нешта выканаць. А тое, што там Лукашенко кажа пра нейкую новую якасць вайны, прабачце, Украіна наносіць удары па сталіцы Расійскай Федэрацыі. І што гэта прыводзіць да таго, што гэтая вайна выходзіць на якасна новы ўзровень. Хто можа сур'ёзна ўспрымаць словы Лукашэнкі, што праз удары праз нейкім рэтрансляторам раптам вайна выйдзе на якасна новы ўзровень. Што, ядзерная зброя будзе прыменена, альбо арэшнік будзе прыменены. Гэта выглядае несур'ёзна. Так што Украіна пабачыла, Лукашенко боится эскалации, Лукашенко боится войны, Лукашенко готовы выконваць ультыматумы. Калі ён вядзе сябе такім чынам, гэта фактычна запрашэнне да далейшага ціску. Я думаю, што сапраўдны украінскі ціск нас яшчэ чакае.
Гэта значыць, што Украіна будзе падвышаць стаўкі, ці гэта значыць, што Лукашенко таксама можа рызыкнуць у нейкі момант, ну і падвысіць таксама стаўкі. Ці ёсць у яго нейкія козыры супраць Кіева, на ваш погляд? Ну, асабліва ў яго няма, бо ён ведае, што калі ён будзе падвышаць ставкі, калі ён будзе рызыкаваць, калі ён паспрабуе там нанесці нейкія удары па тэрыторыі Украіны, но ён жа атрымаў фактычна адказ гэтымі днямі ад распрацоўніка украінскіх новай украінскай зброі кампаніі Firepoint Дениса Штылермана, які кажа, ну вось у нас ёсць магчымасці, я думаю, што ён не перабольшвае, ёсць магчымасці нанесці такі удар, які сапраўды будзе мець ну вельмі сур'ёзныя наступствы для Беларусі. Да і сам Лукашенко гэта падкрэсліў, ён гэта разумее. Таму я думаю, што ён будзе рабіць усё, каб вось да такой эскалацыі справа не дайшло. Адзінае, што ён можа насапраўды зрабіць у гэтым кантэксце, гэта прасоўваць той наратыв, но пакуль гэтага не адбываецца, што ён сам прыняў гэтае рашэнне. Бо гэтае рашэнне, вось гэтыя паводзіны Лукашэнкі, яны прывялі да таго, што некаторыя заходнія выданні, яны прынамсі гэтае пытанне паднялі. Вось мы так лічылі, што Лукашенко гэта марыянетка, што Лукашенко цалкам выконвае расійскія загады, а вось глядзіце, а вось ён пайшоў на гэты ультыматум. Ну яны проста сыходзяць з таго, што Лукашенко зрабіў гэта сам. Я б не выключаў, што ў яго былі адпаведныя кансультацыі з Расіяй, ну можа яны і без энтузіазму ўспрынялі гэты крок, але пакуль, прынамсі, пакуль не выглядае, што адносіны паміж Мінскам і Масквой апошнім часам істотна сапсаваліся.